Санітарная служба на гэтым тыдні праверыла цэнтральны рынок горада Шклова, каб паглядзець, як выконваюцца санітарныя правілы па прафілактыцы каранавіруса. Напрыклад, масачны рэжым і дэзапрацоўка. На рынок прыходзім без папярэджання. Санітарныя службы правяраюць наяўнасць дэз-сродкаў, масак і пальчатак. Як паказаў рэйд, нормы заканадаўства ў перыяд рэгістрацыі выпадкаў COVID-19 выконваюць не ўсе. Прадаўцы, рэалізуючы тавары пакупнікам, былі без сродкаў індывідуальнай абароны, органаў дыхання і пальчатак, або выкарыстоўвалі іх неправильно. Для всех лиц, торгующих как в магазинах, так и на рынке, существует ряд элементарных требований. И самые простые из них – это ношение маски, использование перчаток при обслуживании покупателей, при работе с населением. К сожалению, сколько мы рейдов не проводим, нарушения выявляются постоянно, что, наверное, подтверждает и сегодняшняя съемка. Мы всем первый раз выписываем рекомендации по устранению нарушений, при повторных нарушениях накладываем штрафные санкции. Пока что, может быть, они были достаточно мягкими, потому что мы применяли их в отношении непосредственно продавцов. Если нарушения будут повторные, будут наказываться представители юрлица, то есть либо сами юридические лица, либо должностные лица, и штраф от 20 до 500 базовых величин. Падчас таго, як супрацоўнікі санітарнай службы правяралі, прадаўцы надзявалі сродкі індывідуальнай абароны. Аднак, як толькі правяраючыя пакінулі аб'ект гандлю, адразу ж расслабіліся, і маскі сталі толькі прыкрываць рот, ці ўвогуле былі зняты. Адразу ўзнікае пытанне, для каго яны носяць маскі і пальчаткі? Для правяраючых? Ці ўсё ж такі, каб абараніць сябе і навакольных? Але ёсць і тыя індывідуальныя прадпрымальнікі, якія строга выконваюць рэкамендацыі, і за гэта ім вялікі дзякуй. В целях личной безопасности ежедневно мы используем маски, перчатки. У нас имеется дис-средство для обработки рук. Покупатели очень часто в последнее время ими пользуются, то есть при расчете деньгами, если это наличные средства. Так как у нас детский магазин, у нас очень много деток, они тоже очень часто наши покупателями являются, поэтому в первую очередь мы заботимся также и о них. За выяўленыя парушэнні будуць дасланы прадпісанні, але мэта не штрафы. Кожны павінен зразумець, што здароўе ў нашых уласных руках. Таму, паважаныя пакупнікі, у вас ёсць выбар, ці купляць тавар у прадаўца, які не выконвае прафілактычныя мерапрыемствы і тым самым падвяргае сябе і вас небяспецы.